Ёсць у кожнага свой мілы сэрцу куток, які з бегам гадоў не толькі міцнее ў памяці, а становіцца як бы існейшым і даражэйшым. Багата можа быць у чалавека іншых куткоў, і больш слаўных, і больш выдатных, але гэты куток, і няслаўны, невыдатны, можа нічым, не забываецца, не адступае ўдалеч. Вы знаходитесь на нашей глинищанской земле, где вытоки и карані полесской хроники, карані самого письменника. Тут на этой земле жили, працавали, кахали герои Мележа, будовали новое жыццё, змагаліся за свое человечее счастье. Нарадзіўся Іван Павлович Мелеш 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішча Хойніцкага района. Гэта была звычайная для тых мясцін вёска паміж лясоў і балот, размешчаная кіламетраў за 30 ад чыгункі. Дзяцінства Мележа прайшло ў гэтай вёсцы. Яно таксама было зусім звычайным босаногім дзяцінствам, з традыцыйным для беларускіх вясковых падлеткаў пастушкоўствам, якім пачыналася дарога ў вялікі свет ні аднаго з нашых вядомых пісьменнікаў. У сям'і было 9 дзяцей. Правда, до войны померли 3. Володя и Шура, 2 хлопчики померли. Одному было 4 годика, другому 1,5. А вот сестра письменника Настя померла, коли ей было 12 годов. Побач Павел Федорович, батька письменника. И он был бедный, малоземельный селянин, наймался до людей, уставлял окна и двери в новые хаты. И любил читать книжки. И эту любовь до книг он привил своим детям. Мать Тамария Денисовна была не письменной женщиной, але Иван Павлович заўсёды вспоминал и казал: «Коли я приезжаю домой и гутару з маці про складнейшие з'явы життя, меня, кажа, здзіўляе и уражвае правильность ее меркаванняў, глыбіня разумения ее життя и людей». Першай значнай кнігай, якая як вялікае свята запомнілася на ўсё жыццё, была прыгодніцкая аповесць Янкі Маўра «У краіне райскай птушкі». Іван змайстраваў велосипед драўляны і вспамінаў яго сябра. Вот з такіх абручоў орехаў зрабіў як бы колёсы, даже спіцы паўстаўляў. Вось, і выкаціў на вуліцу гэты велосипед. Было дзіва для нас, але ён, кажа, сеў, праехаў, і гэты велосипед разваліўся. Але от які быў такі вот смышлёны. Закончыў школу на выдатна і падаў заяву ў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі, літаратуры. Правучыўся 3 месяцы і яго прызываюць у рады Чырвонай арміі. Радкі з дзённікаў. Я быў адным з тых, каму прыйшлося пачаць ваенную дарогу ў першы дзень вайны. Летам наступнага года мяне параніла. Я трапіў у светлы трывожны пакой шпіталю, у добрыя, клапатлівыя рукі ўрачоў і сясцёр. Дзякуй таму ростовскаму хірургу Антонову, які, паспачуваўшы маладому вайскоўцу, сам узяўся рабіць аперацыю, выратаваў маю правую руку, ужо асуджаную на смерць другімі ўрачамі. У перапынках паміж бамбёжкамі я чытаў «Ціхі дон» Міхаіла Шолахава. Забываючыся на неадступны, несціканы ні на імгненне боль у плячы і руцэ, хадзіў я па горкіх дарогах Рыгора Мелехава, кахаў разам з Аксінняй і пакутваў з Натальняй. Пасля выпіскі з Тбіліскага шпіталю Іван Павлович становіцца інвалідам 2-й групы. Яго як інваліда накіроўваюць у тыл у заволжскі горад Богуруслан.
У городе Богослане Иван Павлович поселяется в маленьком домику. Господыней была Клавдия Ивановна. У Клавдии Ивановны была одинная дочка Лидия Яковлевна, яка позднее становится его жонкой. Тут он уладковывается на працу у Молдавский пединститут, выкладая военную и физическую подрыхтовку и одночасово вучится заочно. И вось аднойчы, читаючы газету «Правду», Иван Павлович натрапил на объяву, что Усходний, так назывался дачный поселок под Москвой, обновил свою работу Белорусский державный университет. Подал туды заяву и становится студентом 3-го курса этого института. У хуткім часе Усходню переезжае жонка Лидия Яковлевна з дачкой Людай, яка народилася у Богослане. А калі ў 44 годзе прыйшла вестка аб тым, што Беларусь вызвалілі, Іван Павлович разам з універсітэтам пераязджае ў Мінск і пасяляецца ў маленькай кватэры па вуліцы Клары Цэткін. Пасляваенныя гады ён канчае аспірантуру, філфак пры універсітэта, потым канчае аспірантуру, піша, падрыхтаваў манаграфію па творчасці Чорнага. Правда, яе тады так яна і не выйшла, потым быў надрукаваны артыкул, прысвечаны творчасці Чорнага. Так што Меліш выходзіў у літаратуру падрыхтаваны жыццёва і не менш падрыхтаваны, так сказаць, тэарэтычна, в плане пазнання, разумення, што такое літаратура і як яна робіцца. У мінулым годзе мной напісана першая кніга рамана «Мінскі напрамак». У гэтым годзе я завершу другую кнігу рамана і пачну пісаць твор аб новых людзях і росквіце нашага Палесся. Першым буйным творам Івана Мележа стаў «Мінскі напрамак». Гэта раман, эпічнае палатно аб вайне. Раман быў падобны на другія творы пра вайну, якія ствараліся ў тыя гады ў савецкай літаратуры. «Мінскі напрамак» – гэта твор ахоплівае шырокае кола падзей, розныя сферы жыцця, і жыццё фронта, і падполля, і партызаны. Не ўсё роўнае, не ўсё адназначна. Тады ж без кіруючай ролі партыі нічога не выходзілася. Ні вайна, ні падполле, нічога, ні партызаншчына, нічога. Таму вось ён так і атрымаўся такім. Панарамны ахоп, эпічнасць такая, не заўсёды заглыбленая. Гэта пэўная адсутнасць драматызму, трагізму. Гэта былі якасці. Хаця для Мележа гэта быў крок в эпічным пазнанні жыцця, в эпічным адлюстраванні мастацкім жыцця. І гэты крок для яго быў выключна важны. Дарагі друг Іван Павлович, з вялікай зацікаўленасцю прачытаў ваш раман. Я вельмі шкадую, што з-за маёй хваробы мне не ўдалося з вамі сустрэцца і асабіста паразмаўляць. Але менавіта таму я пастараўся быць у сваіх заўвагах максімальна канкрэтным і шчодрым. Мне здаецца, што ёсць сэнс вам яшчэ і яшчэ папрацаваць над раманам. Сардэчна жадаю вам поспехаў, Александр Фадзеев. Ён потым на працягу многіх і многіх гадоў яго дапрацоўваў, перапрацоўваў і, здавалася б, і адносіўся як пісьменнік і як чалавек вельмі балюча да крытыкі гэтага твора. І вот у сярэдзіне 50-х гадоў пачались падзеі грамадскія, запанавала больш праўды, больш гуманных адносін да чалавека, да стварэння вобразаў. Падзеі мелі выключнае значэнне для творцаў многіх, для ўсёй літаратуры. Яны ажывілі яе, далі, як бы, скажем так, другое, можа, самае галоўнае дыханне для літаратуры. І гэта паўплывала пэўным чынам на Мележа. Задума палескіх раманаў нарадзілася з памяці аб перажытым. Усё гэта стала набываць нейкае хараство і значэнне. Малюнкі, вобразы перажытага жылі ва мне, хвалявалі, турбавалі, звалі пісаць, гаварыць. Я нібы зноў бачыў перад сабой людзей, якія маляваліся поўныя
незвычайнай прывабнасці. Потым прыйшло жаданне напісаць кнігу аб жыцці сярод балот, кнігу, героем якой быў бы народ, людзі, якіх чамусьці называюць простымі. Кнігу, у якой бы цудоўнае жыло ў звычайным. Колькі у 30-х гадоў ёсць гулагаўскага прысмаку. Гулагаўскія лапы даходзілі да лёсаў простых сялян, незгодных з той гвалтоўнай калектывізацыяй. Толькі появілася надзея, што з прыходам новай улады вось і зямля будзе, і ўсё, і прыбытак будзе, і добробыт настане, и счастливое житье. Вот. Проблема, которая самое главное поднималась, это проблема вот земли, действительно, которая самое дорогое было у крестьян. И эта проблема как бы сейчас действительно вот не решена до конца. Я понимаю, что такое родная земля, родные вещи, родные люди для такого человека, как Мелиш, особенно писателя, что это не может удержаться, остаться внутри. Это должны знать все. Вот тут, граждане, дятел Прокоп заявляет, будто бы он... Заявлял и буду заявлять, ерунда. Так, слухайте, гражданин дятел, своими выкриками. Вы некультурно замахиваетесь не только на сельсовет, а и всем народом выбранную комиссию. Комиссия? Начальство. Ему что? Его земли хапают. Плевал я на твою комиссию. Союзку мне треба. Лесу я сам. Начальник над всеми елками и палками. И сею где хочу. Мы тебе покажем, куда можно и куда не можно соваться в выбранной комиссии сельсовету, которая полная власть на местах. А ты не пужай, мы пужаты. Увесь драматызм якраз заключаецца у тым, што зямля не патрапіла ў надзейныя рукі. Яна, калектывізаваная, стала дыхаць адчужэннем, расці палынамі забыцця. І Мелеш, як вялікі мастак, не мог гэтага не разумець і не перажываць гэта глыбінна. Таму мы, магчыма, і маем незавершаную палескую хроніку. Відаць, трэба пісаць лепш за ўсё аб тым, што асабліва дорага душы, што яе хвалявала і хвалюе, што стала дарагой часткай тваёй асабістай біяграфіі. Гэта быў вельмі важны для мяне час пошукаў, роздуму, расчаравання, самапазнання. І вось гэта любоў да роднай зямлі палескай кветачкай расцвіла ў яго трылогіі «Палеская хроніка», што склалася з 3 раманаў. «Людзі на балоце», за якую атрымаў літаратурную прэмію імя Якуба Коласа, «Подых навальніцы», за гэтыя 2 кніжкі ленінская прэмія, і 3 раман «Завеі і снежань». На жаль, ён яго не закончыў. И державная премия и Беларуси, и Ленинская премия. И вот это все после «Люди на болоте». Мне вельмі... Я здзівіўся, калі даведаўся ад яго. Ён расказаў, што наогул ён так замышляў маленькі расказ. Невялічкае апавяданне. Вось Ганна, Васіль, Яўхім, такі трохкутнік звычайны. Ну і ўсё, як дзяўчына паквапілася на багацце гэта Яўхіма. І ўсё. А потым стала абрастаць, і праблемы вырастаць у яго, і ўсё, і ператварылася ўжо. Правда? И это? Про что вы, тата? Про что? Дык усё ж сяло гудзіць, што Євхім Карчоў цябе сільнічаў. Сплетні всё гэта. Плёткі. Плёткі? Гаворыш? Плёткі. Ну дык, а хто ж тады
Ну? Да хто б не порвал, не было гэтага. Слухай, а может ты боишься, а? Ты не бойся, сейчас порушил девку, женись. Да не было ничего, что мне побожиться, ты что? Коли не было, так не было. От тебе все село звенить. Мало что кому голову сбрыдне. Эх ты, коли язык засвербить. Захапіў матэрыял, захапіў сам роман. Вось гэтай непаддзельнай такой, праўдзівай такой карціны жыцця. Калі ў тэатры ўжо ставілі людзі на балоце, і я была то адной з выканаўцаў ролі Ганны, вось ролю яшчэ выконвала Лілія Давідовіч, то яшчэ бліжэй мы пазнаёміліся з Мележам. Ён прыходзіў да нас у грымёрку, сядзеў, але ніколі не гаварыў пра нашы рэпетыцыі, там, ці чаго б ён хацеў, чаго не хапае. Проста прыходзіў неяк, каб падтрымаць, сказаць добрае слова. Ён ведаў, як гэта важна для артыстаў, тым больш маладых. Ну і, канешне, усе радаваліся і ганарыліся, што вось менавіта такі спектакль ёсць у нашым тэатры. Я думаю, гэта было прыемна і Мележу. Вот описание Мележем тех мест и тех вещей, где происходило действие, было настолько здорово и настолько ясно, точно и подробно, что мы точно смогли как бы скопировать то, что он написал для экрана. И когда мы показывали картину, для меня было радостно и приятно, когда сзади какие-то два мужичка сидели и шептались. Он говорит: о, гляди, вон там, вот кладка, по какой мы там, так сказать, с тобой бегали, помнишь? А эта кладка была снята в Прибалтике вообще просто. Поэтому вот такая история была. И это мне позволило потом, в общем-то, в дальнейшем моей работе оператором, как-то по-другому относиться к пейзажу, ко всем делам, которые к драматургии, которые, в общем-то, это очень важно для оператора. Потому что когда ты ощущаешь за этой красотой человека и отношение к этой красоте, пейзажи одухотворены. Иван Павлович Мележ дал великую гучность своим героям быть почутым и со сцены лепших театров, и с телеэкрана, из экрана кино, тысячам и тысячам людей во всем свете. Іван Мележ быў не толькі мастаком, але і актыўным грамадскім дзеячам, адным з кіраўнікоў пісьменніцкай арганізацыі Беларусі. Шмат працаваў як дэпутат Верховнага Савета БССР, член Сусветнага Савета Міру, старшыня Рэспубліканскага камітэта абароны міру, старшыня беларускага аддзялення таварыства СССР Францыя. Ён уваходзіў у склад праўлення Саюза пісьменнікаў СССР, лаўрэат Ленінскай прэміі у 1972 годзе за раманы «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы». Дзяржаўнай прэміі Беларусі імя Якуба Коласа у 1976 годзе за зборнік «Жыццёвыя клопаты». Ён сапраўдны пісьменнік, пісьменнік народны, не толькі на падставе афіцыйна прысвоенага яму ганаровага звання, але і па ўсёй сваёй мастакоўскай чалавечай сутнасці. І вось 12 мая у 1976 года у Мінску праходзіў 7-й з'езд пісьменнікаў. Там прысутнічаў Пётр Миронович. І яму з'езд вельмі спадабаўся, і ён бачыў, што здароўе у Івана Павловича зусім кепска. Іван Павлович ужо хацеў не выступаць на з'ездзе, але сабраўся сіламі і на другі дзень выступіў. І вось як толькі закончыўся з'езд, Пётр Миронович запрасіў 10 пісьменнікаў, 3 члены ўраду і кажа: праляцім над Палесем, пабачым з вышыні новае Палесе. І
Як толькі верталёт падняўся ў паветра, у салон зайшоў пілот і кажа на Івана Павловича: «Пакажыце, дзе вашы глінішча», бо вёскі на карце не было. І верталёт прызямліўся ў нас на школьным стадыёне. І гэта ж было дзіва, 76-й год верталёт у глінішчах прызямліўся. Вось, добра памятаю, як пакойны Іван Петрович Шамякін кажа: «Дзеці, вы ведаеце, хто гэта к вам прыляцеў? Гэта ж ваш зямляк Іван Мелеш, пісьменнік». Вось Іван Павлович пагутарыў з вучнямі, з настаўнікамі, з аднавяскоўцамі. Гэта быў апошні прыезд яго на радзіму. Гэта апошняя сустрэча з яго землякамі з матчынай песняй. Перед моим рождением, где-то так, меня назвали Иваном, но, естественно, как мне говорят, в честь деда Мележа. Вот. Я вырос в квартире, в которой, в общем-то, он работал и жил, да, и там вот комната, которую мы называли библиотека, это был его кабинет. Там собирались обычно Нил Гилевич, Янка Брыль, Адамович, Быков. Вот они собирались и общались, о литературе говорили в этой комнате. Библиотека — это же огромное собрание было очень качественных переводов, иностранная литература. Это, ну, то, что я там читал, это Камю, Сартр, многое другое, Томас Манн. Вот там у него были в лучших переводах вот, как бы вот эти вещи, его любимые, потому что он тщательно отбирал какие-то для себя книги, очень внимательно их покупал. Это духовные ценности, которые передаются в нашей семье из поколения в поколение. Много было даже начатых записанных книжек с его какими-то записями, наблюдениями, даже рисунками. Он, кстати, и рисовал неплохо. Там были зарисовки церквей каких-то, там портреты людей. Он рисовал, причем так интересно, линии, то есть не без стирки, как-то так рисовал. Вот. Як я працую над романом, я люблю працаваць раніцай. Раніцай я звычна сижу за пісьмовым столом, стараюся не пропускать нават ніводнай хвіліны работы, написать хоть бы полсторонки, хоть бы некалькі радкоў. Усё ж таки бываюць перапынкі, звязаныя з роздумам, з пошукамі, з сумненнямі. Адзіны сам насум з паперай і з цішынёй. Мелеш стварыў свой свет мастацкі вот этими книгами, в першую чаргу. Гэты свет роўны свету беларускаму. В ім адбілась душа беларуская, дух беларускі і эмацыянальны свет беларуса. У яго так балела душа, вось за свой народ, за сваіх людзей. Таму ён і напісаў гэты раман, гэту трылогію, залаты фонд нашай літаратуры, геніальны твор. Хтось із журналістаў задаў такое пытанне, што вот цяпер, калі памянялася палітыка, памянялася жыццё, вось, дзяржаўны строй памяняўся, вы б Васіля як ігралі? Я так подумал и сказал: а вы ведаеце, играл бы так, як и тады. Ничего не менял бы. Вось. Бярэш книгу Мележа, разгортваеш сторонки и окунаешься ў глыбінны лёс простага беларуса. И он вучыць глыбіні роздуму, любові да айчыны, да і простых людзей. Ён і сягоння у страі класікаў, якімі азорана наша будучыня. Такі быў наш земляк, светлай душы чалавек, які праславіў звычайную, амаль нічым не прыкметную нашу вёску Глінішча. Жизнь пробегает зеленый курган, спочатку один
помню з горок стяжинка своя, і мощна пісня у серці одна. Душа тут співає, а серце щемить. Моя тут родима, і мне тут прожить.